Прывітанне, ў эфіры тэлеканала «Беларусь 3» вас вітае нацыянальны хіт-парад. Мяне завуць Аксана Вечара. Сёння мы працягнем знаёміцца з народнымі песнямі у выкананні беларускіх артыстаў. Яны дапамогуць сагрэцца гэтай зімой. Тым больш, што прыйшоў час, калі па павер'ях мядзведзі пачынаюць збірацца ў спячку ў свае бярлогі. Беларускі фальклор багаты на жывёльны свет у песнях, міфах, казках, прыказках і прымаўках. Паглядзім, якія звяры прынеслі ўдачу удзельнікам нашага музычнага спаборніцтва. Але спачатку назавем тых, каму гэта не дапамагло. У грузінскім фальклоры таксама шмат вобразаў жывёл, але кажуць, што звяры не вельмі любяць рэдзьку. Таму колькі б яе не сеяў Тарыел Майсурадзе, а з песняй у яго выкананні мы развітваемся. Біла жонка мужика, рукавы закасаўшы, а ён яе перапросіў ды шапачку зняўшы. Дзякуй табе, міла, што ты мяне біла. Куплю табе гарніц мёду ды шкляначку піва. Куплю табе гарніц мёду ды шкляначку піва. Сею рэдзьку, сею, сею, рассяваю. Я не буду редьку есці, на зіму схаваю. Я не буду редьку есці, людзі кажуць, горка. Я не буду жаніціся, будзе біць і жонка. Хутка каляды, а на гэтае свята прынята пераапранацца ў жывёл. Асабліва шануецца вобраз казы. Што ж ніхто з трыа наступных выканаўцаў не ўзяў сабе гэтую пачэсную ролю? Вось і развітваемся з каляднай песняй і адразу трыма выканаўцамі: Аляксандрай Гайдук, Русланам Мусвідасам і Аляксандрам Сухаравым. За сенечками, за новенькими стояла ложа с подушечками. А на тым ложы кавалер гожы, а сам бяленькі, а вус чарненькі. А у вашай хаце ды сам Бог ходзіць, ды сам Бог ходзіць, жыцечка родзіць. А у вашай хаце ды сам Бог ходзіць, ды сам Бог ходзіць, жыцечка родзіць. А сам бяленькі, а вус чарненькі, вусамі свісне, плячыма сцісне, вусамі свісне, плячыма сцісне, на дзеўку гляне, сярдэнька вяне. А у вашай хаце ды сам Бог ходзіць, ды сам Бог ходзіць, жыцечка родзіць. А у вашай хаце ды сам Бог ходзіць, ды сам Бог ходзіць, жыцечка родзіць. Ці то людзі, ці то коні, ці то свінні. Незразумела, пра каго ідзе размова ў гісторыі, якую распавёў Віталь Карпанаў. Таму і яму мы кажам да пабачэння. Недалёка ад сяла, у лесе за прудам, там стаяла хата з краю з галакоцкім родам. А ў той хаце жыў такі хлопец, што царквы баяўся, а ён нікому не патрэбны, а для Кліма здаўся. Ён нікому не патрэбны, а для Кліма здаўся. Ну, а здаўся ён для того, што ёсць дзёўка ў яго. Клім кабылу запрагае, да вянцу іх адпраўляе. А ў Кліма така кабыла шыбка убягала, за мінуту тром ваўкам у зубы попала. А у Кліма така кабыла шыбка убягала, за мінуту тром ваўкам у зубы попала. Прыйшла зіма і замарозіла каня ў песні Яна Жанчака. Але, напэўна, ён не ведаў, што за коньмі трэба пільна сачыць. У народзе лічылася, што яны ведаюць, якое ліха можа адбыцца ў дарозе, аднак сказаць не могуць. Не заўважыў благога знаку і спявак, пакідае нашу музычную абойму. Ой, зима, зима, ты морозная, чаму ж ты коня заморозила? Чаму ж ты каня замарозіла? Майго каня белагрывага, хлопца малайца чарнабрывага, хлопца малайца чарнабрывага. Яшчэ коней не пояць з дарогі, каб не прастудзіць, як і валоў. Але пра гэтых жывёл зараз заспявае лідар гурта «Змяя» Зоя Сахончык. На жаль, заспявае недоўга, бо і з ёй мы развітваемся. Ой, з-пад гары, ой, да з-пад кручы, дай рыпяць, дай скрыпяць, скрыпяць возы ідучы. Дай рыпяць, дай скрыпяць, скрыпяць возы ідучы. Возы скрыпяць, дай трашчаць ярма, дай волы, волы ідуць томна, дай волы, волы ідуць томна. Народная мудрасць кажа, гаспадар без жывёліны не гаспадар, а пустога хлява затычка. Таму і ў песнях вобразы хатняй жывёлы часта сустракаюцца, бо спявалі беларусы пра тое, што бачылі і што адбывалася з імі. Пра што заспяваюць тыя, хто яшчэ толькі хоча трапіць у наш музычны рэйтынг, зараз дазнаемся. Спрабуе туды вярнуцца заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Наталья Тамела, на гэты раз з песняй «Ціхі вечар». Тихий вечер на землі, соловейка у гаї, трелі розсипає. Каля верба у води, ходить хлопець молодий, дівчину чекає. Каля верба у води, ходить хлопець молодий, дівчину чекає. Хлопчина над водой, ой, ой. Стаў хлопчина над водой, под зеленою вербой. Яму крыўдна стала, а дзяўчына падышла, ціха хлопца абняла і пацалавала. А дзяўчына падышла, ціха хлопца абняла і пацалавала. Шчасця шмат было тады, каля верба ля вады, вечерняй порою, а. У жывёльным свеце важнае месца займаюць насякомыя. З імі звязана шмат народных прыкмет. Калі мошкі лезуць у вочы, то будзе дождж. А калі камары і мухі таўкуць мак увечары, то гэта да добрага надвор'я, а не да вяселля, як можна падумаць з песні ў выкананні Лізаветы Міснікавай. А у нас вяселле будзе. А у нас вяселле будзе. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. Йоу. Йоу. А яна яму спадабала. А яна яму спадабала, ды гарэлкі налівала раз. Раз. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. Подошли старые мухи. Подошли старые мухи, взяли комара под руки. Йоу, йоу, йоу. Йоу, йоу, йоу. Прывялі яго ў даліну. Привели яго ў даліну, привязали до травіны. Стой. Стой. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. Камар смеласці набраўся, эй. Камар смеласці набраўся, ад травіны адарваўся. Пау, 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 пау. І ляжыць камар, не дыша. І ляжыць камар, не дыша, ручкой, ножкой не калыша. Здох. Здох. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. Людзі думалі, палкоўнік, эй, людзі думалі, палкоўнік, а лишь мухін палюбоўнік. Всё. Дэбютуе ў нашай праграме Інна Міхалюк з песняй «Базар». А на базары можна набыць і быка, і парсючка, і нават карася. Што выбрала гераіня песні, зараз даведаемся. На базары я была, бачыла карася. Ён і так, ён і сяк, а я не далася. Пайшоў мілы на базар, купіў парасёнка. Всю дарогу цалаваў, думаў, што дзяўчонка. Лябёдушку, пра якую спявае Аляксей Ром, славянскія фалькларысты ўвогуле лічылі татэмнай жывёлай. Паводле візантыйскіх гісторыкаў, славянскія землі называліся ў той час Лябедзіяй. Ой, по мору, морушку, по синяй воде там плавала, плавала пара лебедей. На одним лебедушку шапка пухова, на другим лебедушку лента голуба. Ой, по мору, морушку, по синей воде там плавала, плавала пара лебедей. Ой, по мору, морушку, по синей воде там плавала, плавала пара лебедей. Там плавала, плавала пара лебедей. Голубая ленточка развивается, по хлопчину девчина убивается. Не убивайся, девчина, не убивайся мной, бо придет то времечко расстаться с тобой. Ой, по мору, морушку, по синей воде там плавала, плавала пара лебедей. Ой, по мору, морушку, по синей воде там плавала, плавала пара лебедей. Там плавала, плавала пара лебедей. Па моры плаваюць не толькі лебедзі, але і качкі, пра што зараз раскажа Ціна Шчасная. Каб яе песня вярнулася ў наш хіт-парад, трэба галасаваць за яе на сайце тэлеканала «Беларусь 3». Ой, по море, море плавають качата, гарний той виночок, що сплили дівчата, гарний той виночок, що сплили дівчата. Ой, тепер ён гарний, а завтра зав'яне. Молодая дівчина на рушничок стане. Молодая дівчина на рушничок стане. Ой, по море, море плавають качата, гарний той виночок, що сплили дівчата, гарний той виночок, що сплили дівчата. На рушничок стане, ще да він запойде. Молодая дівчина, уж гулять не буде. Молодая дівчина, уж гулять не буде. Ой, по море, море. Вера ў надзвычайную сілу жывёл існавала здаўна, як і песні. Слова «татэм» паходзіць з мовы паўночнаамерыканскіх індзейцаў, а ў літаратуры яно сустракаецца яшчэ ў песні пра Гаявату Генры Лангфела. Кожны з дзесяткі артыстаў нашага хіт-парада, можна сказаць, абраў свой татэм, дзякуючы кампазіцыі, якую выконвае. Такім чынам, не толькі песня дапамагае трапіць у дзесятку, але і вобразы, якія ў ёй сустракаюцца. І адкрывае нашу дзесятку сёння Вікторыя Расолька з кампазіцыяй «У лузе каліна». Слухаем гэты трек. У лузе каліна, у лузе каліна белым цветом расцвела. Что за дзяўчына, а что за дзяўчына в нашей вёсцы подросла? Что за дзяўчына, а что за дзяўчына в нашей вёсцы подросла? У лузе каліну ты злапей замятуць, а гэту дзяўчыну скора замуж аддадуць. Скора замуж аддадуць. У лузе каліну, у лузе каліну дробны дожджык паліваў. Что за дзяўчыну, а что за дзяўчыну добры хлопец пакахаў? Что за дзяўчыну, а что за дзяўчыну добры хлопец пакахаў? У лузе каліну ты злапей замятуць, а гэту дзяўчыну скора замуж аддадуць. Скора замуж аддадуць. У лузе каліны, у лузе каліны буйны ветер лісце рве. Гэта дзяўчыне, а гэта дзяўчыне ужо хлопец сватаў шле. Гэта дзяўчыне, а гэта дзяўчыне ужо хлопец сватаў шле. У лузе каліну ты злапей замятуць, а гэту дзяўчыну скора замуж аддадуць. Скора замуж аддадуць. Скора замуж аддадуць. На дзявятым радку ад імя казака заспявае Яўген Цымбаліст. А які ж казак без баявога каня? Тут і татэм шукаць не трэба. Ох, ішоў казача з дону, дай з дону дадому. Ох, і сеў над вадою, праклінае сваю долю. Ох, і дай цябе доля, ды падай цябе доля. А чаму ж ты не такая, ды як людская чужая? Ох, доля моя, а дзе ж вочы твае? Ты мяне не бачыш, баліць сэрца мае. Ох, доля моя, а дзе ж вочы твае? Ты мяне не бачыш, баліць сэрца мае. А што людзі не робяць, ды харошенька ходзяць, а я век зарабляю, ды нічога не маю. Адазвалася доля, ды на тым канцы мора, як казача гуляеш, так у долю ты маеш. Ох, доля моя, а дзе ж вочы твае? Ты мяне не бачыш, баліць сэрца мае. Ох, доля моя, а цветочки, здравствуй, милые дружочки. Чоп, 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 мои чоботочки. Чоп, чоп, здравствуй, милые дружочки. Чоп, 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 мои чоботочки. Чоп, чоп, здравствуй, милые дружочки. Чоп, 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 мои чоботочки. Чоп, чоп, здравствуй, милые дружочки. Чоп, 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 мои чоботочки. Чоп, чоп, здравствуй, милые дружочки. Чоп, чоп. Зязюля ў беларускіх міфах сімвалізуе сум, гора, а часам гаротная жанчына і па сваёй волі пераўтвараецца ў зязюлю. Звычайна гераіня ў гэтым вобразе пакідае родны дом. Песня Інгі «Зязюля ў лесе на каліне» на шостай прыступцы. Зязюля ў лузе на каліне дужа жаласна кувала маці любага сыночка, спешна ў войска выпраўляла. Маці любага сыночка, спешна ў войска выпраўляла. Шыла маці, вышывала сыну новую сарочку, каб адправіць яго заўтра вельмі ў цяжкую дарожку, каб адправіць яго заўтра вельмі ў цяжкую дарожку. На ўсходзе неба ўжо святлее, і забыўшыся аб сне, краснай ніткаю закляцце ще на тонкім палатне, краснай ніткаю закляцце ще на тонкім палатне. Вышывае маці ровно, сее нитками узор, яе слёзы абярэгам лішуць тысячамі зор, яе слёзы абярэгам лішуць тысячамі зор. У палескіх калядках ёсць гісторыя пра тое, як два галубы на вяршыні дрэва стварылі сусвет. Таму гэтая птушка заўсёды сімвалізавала шчырасць, чысціню, каханне. Пра гэта і песня Ані Коцік на пятай пазіцыі. Пойду в темные луга, пойду в темные луга, где травушка зелена, где травушка зелена, где травушка зелена, там дзяўчына гуляла. Сінь, голубчик, душа мой, жаль расстаться нам с тобой, жаль расстаться, развидаться и с родимой стороной. Там дзяўчына гуляла, там дзяўчына гуляла, головочку клала, на головочку клала. Гераіня Жанны Піваваравай просіць мілага прадаць каня. Але пытанне, якога колеру гэты конь? Бо чорны сімвалізуе няшчасце, а руды наадварот. Пра гэта мы, на жаль, не дазнаемся, аднак дакладна ведаем, што артыстка згубіла дзве пазіцыі за тыдзень і цяпер на чацвёртым месцы за межамі тройкі лідараў. Продай, милый, сивые бычки, купи ты мне шаровички, бо я панского роду не ходила, боса за роду. Продай, милый, ты телицу, купи ты мне две спадницы, бо я панского роду прибираться люблю с млоду. Эй, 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 прибираться люблю с млоду. Эй, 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 прибираться люблю с млоду. Продай, милый, ты коня, купи горелки и вина, бо я панского роду пью горелочку, як воду. Ці ты, милый, здурэў, ці ты, милый, і шалеў, нічым хаце запаліць і не шадзіце мы сварыце. Эй, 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 не шадзіце мы сварыце. Эй, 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 не шадзіце мы сварыце. Палез милый на гору, достал хомут и дугу, и скидает до долу, и затягает на милу. Ой, ты, мила черноброва, поедем в лес по дрова. Стоп, моя Люба, привяжу тебе до дуба. Эй, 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 привяжу тебе до дуба. Эй, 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 привяжу тебе до дуба. Як стал дровы ён рубать и на воз их накладать, а сонейка ўжо не рано, а яму всё тых дров мало. Едзе, милый, додому, ударил милу по чалу. Ну, помалу, черноброва, перевернешь ты мне дрова. Эй, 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 перевернешь ты мне дрова. Эй, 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 перевернешь ты мне дрова. Приехали до дому, поставил воза на двору. Покидай он мне есть, а я рада трошки сесть. Продай, милый, черевички, купляй себе сивые бычки, бо я панского роду не ходила в осе роду. Эй, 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 не ходила в осе роду. Эй, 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 не ходила в осе роду. Ну вось, сябры, вы актывізаваліся і з 10-го месца вярнулі спявачку Мішель на п'едэстал. Цяпер трэба яшчэ болей галасаваць, каб яна паднялася вышэй. А пакуль трэці радок. Куделя, куделя моя, засталася недоправленная. Понеділок, понедельничала, а второк я авторничала, а второк я авторничала, а в середу баньку топила. Ла-ла, баню топила, ла, баню топила, ла, баню топила, ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла, баню топила, ла, баню топила, ла, баню топила, ла, ла-ла-ла-ла-ла. Куделя, куделя моя, засталася недоправленная. Куделя, куделя моя, засталася недоправленная. У середу баньку топила, а у четвер сама парилася, а у четвер сама парилася, а у п'ятницю люди не прадуть. Дуть, люди не прадуть, дуть, люди не прадуть, дуть, люди не прадуть, дуть, ду-ду-ду-ду-дуть, дуть, люди не прадуть, дуть, люди не прадуть, дуть, люди не прадуть, дуть, ду-ду-ду-ду. Куделя, куделя моя, засталася недоправленная. Куделя, куделя моя, засталася недоправленная. Воскресенье я к обеденьке пошла, так уся моя неделечка пройшла, так уся моя неделечка пройшла. Куделя, Прыхільнікі арт-гурта «Багач» таксама працягваюць падтрымліваць сваіх улюбёнцаў, нягледзячы на драму, якая разыгралася ў песні «Сонца нізенька». З чацвёртае прыступкі калектыў падымаецца на другую. Вечір близенько, я. Сонце низенько, вечір близенько, спішу я до тебе, моє ти серденько, спішу я до тебе, ще й до твоєї хати, як ти мене пустиш, каб не чула мати, як ти мене пустиш, каб не чула мати. Ходиш, та й не признаєшся, до другої ходиш, та й не признаєшся. Ай-я-го, ай-я-го, ай-я-го. Я ж тебе люблю і любити буду, но признаюся, що брати не буду. Ой, є в мене жонка, ще діточок двоє, ще діточок двоє, чорняві обоє, ще діточок двоє, чорняві обоє. Шмат вераванняў звязана і са снамі, калі бачыш жывёл. Кажуць, калі прысніць жабу, то нехта прычэпіцца. Ваўка да шчасця, а ката наадварот, бо тады цябе нехта мусіць ашукаць. Не ведаю, як у дачыненні жывёл, але калі вам прысніцца нехта з нашых артыстаў, гэта дакладна добры знак. Давайте ўзгадаем, як размеркаваліся яны з 10-й пазіцыі па другую. У лузе каліну, у лузе каліну, дробны дождж. Вікторыя Расолька на 10-м месцы. Што за дзяўчыну, а што за дзяўчыну добры хлопец пакахаў. Ох, ішоў казача з дону, дай з дону дадому. 9-й Яўген Цымбаліст. Праклінае сваю долю. Ох, і дай цябе доля, ды падай цябе доля. А чаму ж ты не такая, ды як людская чужая? Як паедзем, пане браце, у лес па маліну. Гурт «Весялуха Нью» на 8-й прыступцы. Дубіну, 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 дубіну. Чоп-чоп-чоп, мои чоботочки, чоп-чоп, раз. Ірына Раманоўская 7-я. Чоп-чоп-чоп-чоп, мои чоботочки, чоп-чоп, здравствуй, милые дружочки. Зязюля ў лузе на каліне дужа жала. На 6-м радку Інга. Маці любага сыночка спешна ў войска выпраўляла. Маці любага сыночка спешна ў войска выпраўляла. Пойду в темные луга, пойду в темные луга. 5-я Аня Котик. Где травушка зелена, где травушка боку ад п'едэстала Жанна Піваварова. І шалеў, нічым хаце запаліце, не шадзіце, мы сварыце. Гэй, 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 не шадзіце, мы сварыце. Гэй, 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 не шадзіце, мы сварыце. Панядзелак, панядзельнічала, а аўторак я аўторнічала, а аўторак я Мішель Трэцяя. А ў сярэду баньку тапіла. Ла, ла, баню тапіла, ла, баню тапіла, ла, баню тапіла, ла, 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 ла. Я ж тебе люблю і любити буду, но признаюся, що брати не Сярэбраны медаль у арт-гурта «Багач». Ще діточок двоє, ще діточок двоє, чорняві обоє, ще діточок двоє, чорняві обоє. З летняй перамогі на славянскім базары гэтая юная артыстка прыдбала шмат прыхільнікаў, і яна не спыняецца на гэтым. Вось і чарговая перамога ў яе арсенале. Віншуем Ангеліну Ламака з першым месцам і слухаем песню лідара. Все туман, туман, все туман, туман, ой, по синему морю. А по бережку усёй погодушка, ой, на моем сердце всё зазнобушка. Зазнобил хлопец красную девицу, зазнобивши я ей сам у поход пошел. Ой, сам поход пошел, ёй наказывал: не ходи гулять с ребятами, ни с холостыми, ни с женатыми. Ох, я наш девка не послухала, отгулять пошла с ребятами, ой, с холостыми и с женатыми. Ох, я наш девка ще й заплакала, як малое дитё закугакала, як малое дитё закугакала. Нагадаю, што прагаласаваць за кампазіцыі можна на сайце тэлеканала «Беларусь-3». Спасылка на галасаванне ёсць у суполцы нацыянальнага хіт-парада УКантакце. Давайце жыць у згодзе з сябрамі нашымі меншымі і спяваць пра іх цудоўныя песні. Можаце гэта рабіць разам з намі. Сустрэнемся праз тыдзень.